Прывітанне, мяне зовут Ваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу спорт у Японіі. Прапаную пачаць з самага папулярнага віда спорту ў Японіі – бейсбол. Хто б мог падумаць, так? Мы зараз у горадзе Осака, про які я ўжо рабіў падрабязнае відэа. Паглядзіце, конечно. Я ніколі не хадзіў на бейсбол, правил не ведаю. Таму, можна сказаць, прыйшоў на разведку. Калі спадабаецца, наступны раз пойдзем з сям'ёй. Ну што, давайте глядзець. Кіосера дом Осака. Яшчэ адзін касмічны карабель канца 20-го стагоддзя, але ўсё роўна ўражвае. Ну што, да пачатку гульні яшчэ больш гадзіны, але ж ужо людзі ўваходзяць у стадыён, таму, спадзяюся, людзей будзе шмат. Ужо прайшло больш гадзіны. Стаяць нешта, бітай махаюць. Вось пры мне 2 разы трапілі. Чаму мільёны чалавек так фанацеюць па бейсболу, не разумею. Неадукаваны проста. Так, зразумела, што нічога не зразумела. Колькі тут не сядзі, лепей не стане. Давайте шпацыраваць. Стадыён умяшчае 36 тысяч балельшчыкаў. Унутры мне нагадвае нашу Мінск-арэну. Такая ж сямейная атмасфера. Людзі больш стаяць у чарзе за ежай, чым гульню глядзяць. Так, часам б'юць у барабаны і пластыкавыя біты, але ўвогуле публіка сонная. Суддзю на мыла ніхто не крычыць. У гэтым матчы дамашняй камандай лічылася Ханшин Тайгерс, але гэта не яе стадыён. Яе стадыён Ханшин Косіен, але ў той момант там праходзіла спаборніцтва старшых школ з розных часцін Японіі. Вельмі папулярны турнір, за якім кожны год сочыць уся краіна. Шмат прэсы, радыётрансляцыі, па тэлебачанню паказваюць усе гульні. Збіраецца ўвесь стадыён. Гэта ўсяго 15 кіламетраў ад Осакі, таму я спачатку з'ездзіў паглядзець на школьнікаў. І тут мне больш спадабалася. Акрамя барабанаў, у кожнай каманды ёсць свой аркестр і каманда падтрымкі. Цікава, што аркестры абедзвюх каманд гралі па чарзе, каб не перашкаджаць адзін аднаму.
Гэта была сярэдзіна жніўня, таму без веру нікуды. Добра, што яшчэ прыгожыя дзяўчыны напоі разносілі. Было на стадыёне і піва, што мяне здзівіла. Усё ж такі турнір дзіцячы. Ну а зараз, вы, мабуть, уже здогадалися, я йду на футбол. Уже не один, а з експертами. Ось один, ось другі. Город Суйта, гэта приблизно 10 километров от Осаки, стадыён Panasonic. У ліпені на гэтым стадыёне супраць мясцовага клубу Гамба Осака гуляў французскі ПСЖ. Вось так бывае. Французы прилеталі ў Японію ў перасезонны тур. Я пра гэта даведаўся толькі за тыдзень да гульні. Квіткоў ужо, вядома, не было. Ну, ёсць як ёсць. Сёння замест ПСЖ клуб Токіа. А гэты стадыён нагадвае мне Стэмфорд Бридж, таму што таксама сіні. Быццам я там быў, ага. Пабудаваны ў 2015 годзе, часам тут гуляе нацыянальная зборная. Таксама праводзіліся матчы клубнага чэмпіянату свету. Умяшчае 40 000 балельшчыкаў. Але зараз у каманды вельмі дрэнныя рэзультаты, таму прыйшла толькі палова. Але ўмовы, каб схадзіць на футбол, ідэальныя. Сярэдзіна верасня, добрае надвор'е, вечар суботы, ды квіткі каштавалі ад 15 до 40 даляраў. А ў гэты дзень яшчэ і акцыя была. Дарослым мінус 10%, а дзецям бясплатна. Чым мы і скарысталіся. Ды і не толькі мы. Дзяцей было шмат. У тым ліку і вельмі маленькія. Фанаты хоць і спрабавалі косплеіць італьянскіх тіфозі. Было шмат плакатаў на італьянскай мове. Але падтрымка была слабая. Ніякіх свістаў у адрас суперніка, ніякіх танцаў, песень ці крычалак, толькі махалі сцягамі ды пляскалі ў далоні. Дзеці, якое дынамо? Гэта ж міліцейскі клуб. Гэта зараз не актуальна. Калі ўжо крычаць, дык трэба крумкачы. Ага. Ну што, 0-0. Але ўсё роўна больш цікава і эмацыйна, чым на бейсболе. Тут я хаця б правілы ведаю. Вось, кое-што ўзялі з бейсбола. Там гэтых дзяўчынак, якія піва разносяць. Ну і дзяўчынак з прыгожымі, як бы так сказаць, сцягамі. Вось. Такое пафаснае прэв'ю ў цемры. Гэта, мабыць, ужо з хакея ці баскетболу. Вельмі шмат магазинаў з ежай на тэрыторыі стадыёна. Люди уже на 20-й хвилине встают, идут есть. Футбол як бы так до лампы. Ну что, все равно мне сподобалося. Гульня такая, ну японская, сумбурная, але хоть на месте не стоять. Думаю, вы зразумели, что такое японский футбол. Идем далей. Так само в Японии шмат міжнародных турніраў высокага ўзроўня. Ну,
чаго далёка хадзіць, год таму была Алімпіяда, якую ўсе японцы хочуць забыць хутчэй. Вось. У наступным годзе будзе чэмпіянат свету па баскетболе, па фігурнаму катанню. Карацей, тут ёсць што глядзець. Сёння мы з Анькай будзем глядзець гонку Формулы-1. Так, сёння не пашанцавала з надвор'ем. Кастрычнік, які падобны на лістапад. У апошнія гады ўсё нейкія праблемы з гран-пры Японіі. Напрыклад, у 2019 годзе быў вельмі моцны тайфун, таму кваліфікацыю перанеслі на дзень гонкі. А ў 2020 і 2021 годзе увогуле адмянілі этап. Ну, тады прычынай была усім вядомая хвароба. Сёння абяцаюць вельмі моцны лівень. Ну, я спадзяюся, ён ужо будзе пасля гонкі. Ну што? Чакаем! У Японіі дзве трасы Формулы-1. Вось у гэтым відэа пра гару Фудзі мы крыху ляталі на трасы Фудзі Спідвей. А сённяшняя траса называецца Судзука. Ніяк не звязана з кампаніяй Сузукі, як вы маглі падумаць. Судзука – гэта горад у прэфектуры Мія, якой мы з вамі наведвалі ў гэтым нядаўным відэа, дзе я распавядаў пра ніндзя. Калі не глядзелі яшчэ, паглядзіце. Там пакуль няшмат праглядаў. У параўнанні з некаторымі іншымі краінамі тут квіткі не вельмі дарагія. Не, ёсць і па $1000, але самыя танныя каштавалі 65 для дарослых, 25 для дзяцей. Мы з Анькай такія і купілі. Не таму, што у нас грошай больш няма, а таму, што гэта свабодная зона, дзе людзі шпацыруюць уздоўж трасы, прыносяць з сабой крэслы, цыраты ці пледы, я нават і палаткі бачыў. Былі папярэджанні наконт камер, але ў выніку праблем не было. Як і з інфармацыяй. Можна глядзець відэатрансляцыю, можна слухаць радыё. Але ўсё па-японску. Галоўнае была магчымасць глядзець гонку з розных ракурсаў. Ёсць і прамы ўчастак, ёсць павароты, можна ўсё пабачыць з вышыні, а можна стаяць каля самой трасы. Ну, конечно, як толькі пачалася гонка, дык пачаўся і дождж. І ўсё мацней і мацней. Там ужо чырвоны сцяг. Я так зразумеў, некая аварыя сур'ёзная на першым ці другім крузе. Ну, больш ведаеце, чым я тут на месцы. Спадзяюся, з пілотам усё нармальна. Чакаем. Рэстарта гонкі мы чакалі аж 2 гадзіны. Але тут ёсць чым заняцца. Разам з трасай знаходзіцца тэматычны парк атракцыёнаў. Адна яго частка для маленькіх дзяцей, другая падыходзіць і для дарослых. Усе атракцыёны ў дзень гонкі былі бясплатныя. Таксама былі забаўкі ад спонсараў. Можна было паганяць на сімулятары, адчуць сябе аўтамеханікам, праверыць сваю рэакцыю ці прыняць допінг. Вялікую ўвагу надалі Себасцьяну Фетэлю, які абвясціў аб завяршэнні кар'еры па завяршэнні сезона. Так што гэта была яго апошняя гонка ў Японіі. На трасе было некалькі плакатаў са словамі падзякі ад фанатаў. Дождь скончыўся, гонка працягваецца. Холодна, брудна, але мы шчаслівыя. Яшчэ наконт спорта ў Японіі. Зараз
У пачатку кастрычніка ва ўсіх японскіх школах і дзіцячых садах праходзіць ундокай. Гэта спартланды ці розныя спартыўныя спаборніцтвы. Таму ў Японіі зараз адчуваецца такое спартыўнае свята. Нашыя дзеці таксама бралі ўдзел, калі што Анька ў чорных панчохах. Не ведаю, ці перамог Юра, але сваю медаль ён атрымаў. Все, гонка скончылася, а дождж наадварот пачаўся, таму мы хутчэй пабеглі ў машыну грэцца. Макс Верстапен сёння не толькі перамог, але яшчэ і стаў чэмпіёнам свету. З чым мы яго шчыра віншуем. Я хацеў вам больш спорту паказаць у гэтым відэа. Напрыклад, тыдзень таму ў горадзе Сайтама праходзілі прысезонныя матчы паміж клубамі NBA. Але за 30 хвілін там все квіткі раскупілі, я не паспеў. Я купіў квіткі на тэнісны турнір у Токіа. Калі купляў, ніякіх папярэджванняў не было. Толькі я аплаціў, прыйшло паведамленне. Дзякуй за грошы, але калі вы жывеце зараз не за мяжой, а ў Японіі, мы вас не пусцім. Бо гэты сайт толькі для тых, хто за мяжой жыве. А я напісаў свой японскі адрас, да яшчэ і новы, які ў ID зараз не прапісаны. Я ім напісаў, яны мяне адказалі. Вось такі японскі сервіс. Таму я вырашыў увогуле нікуды не ехаць. Але ёсць і добрая навіна. 11 кастрычніка Японія пачала пускаць усіх турыстаў. Таму робім тэсты, вакцыны і бяжым за японскай візай. Калі вам спадабалася гэтае відэа, ставьте вялікі палец вверх, пішыце каменты, подписывайтеся і бейце в звон. Ну а пакуль